16 гадзіна ў Беларусі. Распачынаем кароткае выданне навінаў, толькі самае важнае на гэты час. З вами Юлія Лабанова, вітаю. У Польшчы распачаўся Варшаўскі форум бяспекі. Канферэнцыя, прысвечаная трансатлантычнаму супрацоўніцтву. Удзельнікі ад лідараў дзяржаваў да прадстаўнікоў няўрадавых арганізацыяў выпрацоўваюць агульныя захады рэагавання на выклікі бяспекі. На месцы працуе наш журналіст Алесь Баразенка, які распавядзе, што вядома на гэты момант. Салідарнасць і супраца як адказ на новыя глобальныя выклікі. Варшаўскі форум бяспекі сабраў больш за 1500 удзельнікаў 40 краінаў. Прагучыць на форуме і беларускае пытанне. Тут запланаваны выступ Святланы Ціханаўскай, якая знаходзіцца ў Польшы з візітам. Акрамя таго, Святланы Ціханаўскай запланаваны шэраг двухбаковых сустрэчаў. У прыватнасці з міністрам замежных справаў Паўночнай Македоніі і міністрам замежных справаў Фінляндыі Пека Харвіста, які не так даўно меў сустрэчу з беларускім калегам Уладзімірам Макеем. Адбудзецца таксама сустрэча Святланы Ціханаўскай з польскім прэзідэнтам Анджэем Дудай. Больш падрабязна ў вечаровых выданнях навінаў. Пасля 3 сотняў арышту журналіста камсамолкі Геннадзя Мажэйку перавялі з ізалятару на Акрэсціна ў жодзінскую турму. Пра гэта паведаміў прадстаўнік выдавецкага дому «Камсамольская правда» Валянцін Алфімаў. Геннадзя Мажэйку затрымалі ў ноч на суботу, у яго дома правялі ператрус. Гэта здарылася пасля публікацыі артыкулу Мажэйкі пра загінулага падчас страляніны ў Менску айцішніка Андрэя Зельцара. Паводле беларускага МУЗ Геннадзя Мажэйку затрымалі на тэрыторыі нашай краіны ў межах крымінальнай справы за распальванне расавай, нацыянальнай, рэлігійнай альбо сацыяльнай варожасці, а таксама абразы прадстаўніка ўлады. Андрэя Зельцара, забітага ў перастрэлцы з супрацоўнікам КДБ, пахаваюць заўтра. Інфармацыі пра час і месца развітання пакуль няма. Пра пахаванне Андрэя Зельцара паведаміў кіраўнік фонду «Байсол» Андрэй Стрыжак. Гэтую інфармацыю пацвярджаюць і крыніцы радыё «Свабода», паводле якіх развітанне з памерлым адбудзецца раніцай у сераду ў адной з рытуальных залаў Менску. Тыдзень таму ў кватэру да Андрэя ягонай жонкі ўварваліся сілавікі ў цывільным. Паводле афіцыйнай інфармацыі, Зельцар адкрыў агонь з паляўнічай стрэльбы і быў забіты ў адказ. У перастрэлцы таксама загінуў супрацоўнік КДБ Дмітрый Федасюк. Яго пахавалі ў пятніцу. Тутбай 21 год, і хоць праект улады разграмілі, яго справа будзе жыць, пераконваюць журналісты і віншуюць чытачоў са значнай датай. Да чытачоў таксама каманды звярнулася праз ліст і зняволеная галоўная рэдактарка «Медыя» Марына Золатава. Я хочу сказаць, што ганаруся маімі калегамі і ўпэўненая ў тым, што Тутбай будзе жыць. Я ўдзячная нашым чытачам за падтрыманне, якое мы адчулі, нават будучы за кратамі. У сваю чаргу хочу павіншаваць калег і чытачоў. З днём народзінаў, дарагія. Марыну Золатаву затрымалі ў траўні разам з іншымі супрацоўнікамі Тутбай. Медыя знішчылі і завялі супраць яго крымінальную справу за ўхіленне ад выплаты падаткаў асабліва буйным памеры. Матэрыялы Тутбай прызналі экстрэмісткімі. Пасля гэтага частка былой каманды стварыла іншы праект «Зеркала.io». Палітзняволенага Паўла Севярынца не адпусцілі на бацькава пахаванне з прычыны нібыта цяжкага артыкулу. Дазволілі толькі патэлефанаваць маці. Пра гэта распавяла жонка Паўла Севярынца Вольга. Канстанцін Севярынец памёр 30 верасня ад абвастрэння хваробы сэрца, якое выклікаў каранавірус. Бацьку палітзняволенага палітыка пахавалі на радзіме ў вёсцы ў Норыца на Гомельшчыне. Сам Павел адбывае 7 гадоў калоніі, нібыта за падрыхтоўку і ўдзел у масавых закалотах. Ягоная жонка Вольга просіць падтрымаць мужа лістамі. Беларуская акадэмія, якая працуе ў Беластоку, атрымала афіцыйны дазвол на навучанне на беларускай мове. Паводле прафесаркі Святланы Кульсальверставай, выкладанне па-беларуску пачнецца ў акадэміі з сакавіка наступнага года. Сёлета беларуская акадэмія правяла першы набор студэнтаў. Навучанне адбываецца дыстанцыйна, але мае статус стацыянарнага. Чым больш будзе такіх ініцыятываў самых розных, дзе можна навучацца беларусам і па-польску, і выдатна, што па-беларуску. Гэта супер, а самае галоўнае, што палякі згаджаюцца нават сертыфікаваць гэтыя веды. Партнёрамі школы сталі вышэйшая школа кадраў менеджменту ў Коніне, вышэйшая гуманістычная школа ў Шчэціне, а таксама вышэйшая школа фінансаў і менеджменту ў Беластоку. Акадэмія працуе на падставе балонскага працэсу з наступнай выдачай дыпломаў аб вышэйшай адукацыі еўрапейскага ўзору. На гэтым развітваюся ў наступным выпуску беларускія навіны дапоўнім дайджэстам падзеяў замежжа. Да сустрэчы о 17 гадзіне.